Прывітанне, сябры, гэта Антаніна, і я працягваю свой відэаэксперымент, дзе я вучуся размаўляць на роднай беларускай мове. Усё гэта здымаю, мантую і выкладаю ў YouTube. На двары сапраўдная снежная зіма. Я працягваю свае з'ёмкі, але ў гэтым выпуску хочу паказаць вам некаторыя кадры, якія я здымала яшчэ до таго, як выпаў такі цудоўны сняжок. Ну, па-першае, гэта мой візіт у ГАІ Мінска. Таксама думаю паказаць вам некалькі момантаў сваёй гатоўкі і яшчэ некаторыя кадры. І калі вам гэта цікава, заставайцеся са мной. Пачну з селядца пад шубай. У маёй сям'і ёсць адна асаблівасць. Шубу люблю толькі я і матуля. Муж яе не есць, і таму я заўсёды гатую сабе маленькую порцыю. Невялікі кантэйнер толькі для сябе. Для мяне селядзец пад шубай абавязковая страва на каляды. Нават калі ніхто больш яе не хоча, я ўсё раўно яе раблю. Я ведаю, што існуе вельмі шмат рэцэптаў шубы. Мне здаецца, што ў кожнай гаспадыні ён свой. Ты прыходзіш у госці і ясі не проста шубу, а менавіта шубу гэтай сям'і. Я люблю, калі ў шубе шмат бульбы і селядца. Таму ў маім варыянце ніжні слой бульба, потым селядзец і зноў бульба. Так, гэта не класічны, але гэта мой любімы варыянт. Самая смачная шуба, якую я ем, гатуе мне маці. Яна заўсёды казала і кажа, што галоўнае добрае селядзец. Калі селядзец якасны, шуба будзе выдатная. Але мне зусім не хочацца кавырацца ў костачках, таму я бяру гатовае філе матыса проста і хутка. Дарэчы, пакуль я рыхтавалася да гэтага выпуску, мне давялося ўдакладняць, як па-беларуску правільна называецца селёдка пад шубай. На ютубе ў рэцэптах часта сустракаецца варыянт селядзец пад футрам. Але футра – гэта ж усё ж такі мехавая шуба, а не бураковая, не гародніная. Таму пасля невялікага даследавання і размоў з нейронкамі я вырашыла, што ў кулінарным кантэксце самы натуральны варыянт селядзец пад шубай. Дарэчы, мне нават давялося асобна даведацца, як чытаецца слова селядзец, бо на слых я яго не ведала і, шчыра кажучы, паставіла б націск не так, як у школе. Век жыві, век вучыся. Пакуль шуба настойваецца, я пераходжу да дэсерту. Другой абавязковай часткай нашага стала з'яўляецца нешта салодкае. І ў гэты раз у мяне медавік. Мёд у мяне стаіць з лета. Мы медавікі увогуле любім, але я рэдка іх гатую. Кожны раз гэта прыемны працэс, бо мне асабліва спадабаецца момант, калі сода пачынае рэагаваць з мёдам. Маса адразу расце, становіцца паветранай, заўсёды выглядае як маленькі цуд. Хімія – вось і цуд. У гэты раз у мяне быў карычневы цукар, яшчэ трохі сумесі карыцы з цукра з папярэдняй выпечкі. І таму гэта я дадала ў гэтае цеста. Не ведаю, менавіта гэта паўплывала на смак ці што, але медавік быў падобны на каврышку мядовую з мядовым водарам.
Крэм я зрабіла шакаладны на аснове грэчаскага йогурта, шакаладу, шакаладнай згушчонкі. Я збіраю гэты торцік, прамазваю каржы і адпраўляю гэта ўсё настойвацца, да шубы, да. Для гэтых страў патрэбен час. Пакуль стравы настойваюцца, я займаюся штодзённымі справамі і напярэдадні каліцкіх калядаў да ўсіх свят я вырашыла паспець змяніць дакументы. Пасля змены прозвішча мне засталося абнавіць толькі аўтамабільныя правы. Народу было нямала, але працавала 2 вакенцы і ўсё прайшло даволі хутка. Звычайная предсвяточная мітусня, якую мы добра ўсе ведаем. Па дарозе мне трапілася кафэ «Сайгон» і трошки накрыла ностальгія, бо нешта знаёмае, нешта з дзяцінства, з мінулых гадоў. Вось 30-секунднае відэо, дзе мы з Арцёмам наліваем себе чай, гарбату, каву, не памятаю. Але мы там трошки з мікрафонамі гуляліся, практыкаваліся, і няма зусім звуку. Гукаў аніякіх няма у гэтым 30-секундным відэо. Таму мне зараз прыйдзецца гэта ўсё записывать, усё, што я магла ўзяць дома. Чашачка нейкая металлическая, каструлька вады, не чайнічак, бо тут яшчэ вада наліваецца, яна з вадой. Пластык ён нейкі там закрывае. Я ўзяла нейкую пластыкавую сябе, адшукала кантэйнер. Яшчэ адна чашачка, калі мне не хопіць гэтага. Буду стукаць, званіць. Не ведаю, што атрымаецца. Воду ліць буду. Вось так, уже мне здаецца, гэта не монтаж і відэаздымка, гэта ўжо нейкая гуказапіс, рэжысура. Вось. 30 секунд, бо былі адключоныя мікрафоны. Паглядзім. Як добра, што я іх яшчэ не выкінула, бо такі брак па гукам, што трэба вось гэты звук записывать отдельно, адрозненна. Увечары мы вяртаемся дадому, спрабуем медавік. Ён добра настаяўся, стаў мяккім і насычаным. Але, шчыра кажучы, я думаю, што ў наступны раз зраблю больш начынкі, каб слой крэму быў роўны слою каржоў, а не проста такая лёгкая праслойка. Шубу, як я звычайна дзелю на некалькі порцыяў, бо яна ўся мая, і спрабую яе. На гэты мой перадкалядны дзень завяршаецца. Калі вам цікава, раскажыце ў каментарах, якія стравы вы гатавалі на Новы год і каляды. Я люблю глядзець рэцэпты, чытаць вашыя гісторыі і спрабаваць нешта новае. Дзякуй, што былі са мной. Дзякуй, сябры, на сёння ўсё. Калі вам спадабаўся выпуск, паставце лайк, напішыце які-небудзь каментар. Гэта прасоўвае беларускую мову на ютубе. Да сустрэчы ў наступным влозе. Зараз покажу, что набыла у краме продуктовой.